Пам-пам-пам. Відзік. Сага пра сіную яна доўжыцца прыкладна 5 гадзін усяго геймплея. Гульню пачалі распрацоўваць 5 гадоў таму, пэўна, дакладней 5 гадоў таму ўпершыню паказалі хоць нешта пра яе. І вось праз 5 гадоў мы маем 5 гадзін гульні, і я нават не ведаю, гэта добра ці дрэнна, што іх усяго 5. У першай частцы гэта было добра, таму што яна не паспявала табе моцна надакучыць. У другой частцы гэта ўжо ёсць пытаннічкі. Так, давай крыху кантэксту раскажу пра першую частку зусім крыху. Яна стваралася па-за межамі Microsoft, тады яшчэ Ninja Theory былі самі па сабе. Можа трэйлер які давай уключым, каб там давай уключым якісьці трэйлер, я просто у мяне пад рукой першы можа не, я адразу другі уключу. Ось Walkthrough Full Game 5 гадзін 23 хвіліны. Всё, сядай, а ты говорю 1,5 гадзіны. Я готов. Так, першая частка яна рабілася як галадупая індзі, то бок Ninja Theory зрабілі сапраўды штосьці шыкоўнае, неардынарнае, і просто там гэта было індзі, да яго быў зусім іншы падыход. Гэта быў незвычайны сапраўды экспірыенс, таму гульне і выдалі крэдыт даверу, даволі высока яе ацанілі, прабачылі шмат нейкіх недахопаў, якія былі ў першай часткі, іх насамрэч шмат, і праз гэтыя недахопы у тым ліку я ўсё ж такі не змог прайсці першую частку. І каб вы разумелі, гэта будзе меркаванне чалавека, які ні першую, ні другую прайсці не змог. Я намагаўся, я вельмі хацеў. І я лічу, што я лічыў, што такога кшталту гульні мне абавязкова павінны спадабацца, але штосьці пайшло не так. Першая частка, па-першае, яна была незвычайнай, гэта сімулятар шизафрэніка, галасы ў галаве, незвычайная гісторыя пра падарожжа ў пекла, Хель за душой свайго каханага. Сінуа просто з галавой гэтага каханага на поясе ішла ў пекла дзеля таго, каб яго там адшукаць. У гульнявым плане першая частка мне не спадабалася, але таксама я яе разумею. Гэта просто падарожжа было не для мяне. Як гульня яна была даволі слабая, таму што там і пазлы гэтыя візуальныя, дзе табе трэба бачыць у свеце нейкія палачкі і іх асаблівым чынам скрыжоўваць так, каб яны супалі з тым знакам, які намалёваны на дзвярах, каб ты мог прайсці далей, табе трэба ў гэтым свеце знайсці гэтыя палачкі, нейкім чынам так вось перспектыву нейкую так знайсці, каб гэта ўсё так супала, і каб карцей нешта адбылося, і дзверы табе адкрыліся. Вось, першы раз я пачынаў яе гуляць на баксе, калі ён яшчэ ў мяне быў, другі раз ужо на ПК, вось за некалькі дзён да таго, як выйшла другая частка, я быў упэўнены, што вось, я, карацей, змагу, я прайду, просто трэба сабрацца сіламі і пайсці. Але вось усе гэтыя пазлы, гэтая баёўка такая нецікавая, просто яна нецікавая. Там можна рабіць прыгажосць у гэтай баёўцы, але гульня цябе ніякім чынам не... па-першае, не расказвае, як гэтую прыгажосць можна рабіць, а па-другое, яна табе просто не патрэбная. Яна цябе не стымулюе рабіць неяк складана вось этую баёўку, а ты там просто ціскаеш удар, ухіліцца, удар, ухіліцца, там назапасіць энергію, прызупыніць час, накідаць удараў, і ты перамог. І кожны раз, калі пачыналіся ці вось гэтыя секцыі з тым, што трэба шукаць гэтыя пазлы, хадзіць, углядацца, ці вось гэтая баёўка такая нецікавая ўвогуле для мяне просто ванітавала ад гэтага геймплея, і я не мог яго далей перажываць, я адмовіўся ад гэтага. Адзінае, што мне падабалася ў гульні, гэта хадзіць, але і дзеля таго, каб хадзіць, табе заўсёды трэба было ці на клавіатуры заціскаць shift, каб сінуа хоць ішла хоць з нейкай прымальнай хуткасцю,
бо іначай яна занадта павольна хадзіла і просто гэта расцягвалася ў нейкія там неверагодна доўгія секцыі. Другая частка распрацоўшчыкі цягнулі это самае хранаметражы гульні як маглі. Так, сапраўды. Другая частка распрацоўвалася на працягу як мінімум 5 год з падтрымкай Microsoft. І тут ужо ніякага спуску распрацоўшчыкам быць не магло і не павінна было быць, таму што яны, пэўна, павінны былі пачуць усё тое, што усю тую крытыку, якая была заслужаная ў адрас гульні, і зрабіць нейкі працу над памылкамі і ў сіквеле. Звычайна сіквелы лепш, чым першыя часткі атрымоўваецца, але тут яны нібыта і намагаліся рабіць гэтую працу над памылкамі, але ў зусім іншым кірунку, і атрымалася яшчэ горш, чым было першапачаткова, як мне падаецца. Тут ужо таксама гэта я чарговы раз нагадаю, што гэта мега суб'ектыўнае меркаванне. Мега суб'ектыўна гэта ўсё такое. Ну, хадзіць цікава, то бок па сутнасці бойкі нават сюжэтка не выцягвала. Сюжэтка, слухай, тут вельмі дзіўна, калі мы з табой мінулым разам абмяркоўвалі, што вось штосьці малавата маркетынга ў этой гульні, яе ніяк не рэкламуюць. Калісьці там некалькі гадоў таму прадэманстравалі не трэйлер, а урывак геймплею, дзе Сенуа б'ецца з гэтымі самымі з веліканам, забівае гэтага велікана, і па выніку зразумела, чаму так, таму што паказваць больш няма чаго. Пакажаш яшчэ одну бойку і ты лічыш, што ўсю гульню рассказаў. Ну, то бок самае цікавае ты ўжо лічыш, што прадэманстраваў гэтай гульні. Усё астатняе гэта вось хада, як-то бадзянне па такім лакацыям. Лакацыі цудоўныя, выглядаюць усё шыкоўна. Гэтыя камяні, я гэтулькі рознага кшталту камянёў і прыгожых камянёў я ў гульні яшчэ не бачу. Вось гэта праўда. Тут яны на славу папрацавалі. Ну так, я чытаў просто шмат, што якраз такі хваляць за візуальную частку. Візуал, ну, гэта безумоўна вельмі прыгожа. Тут з тэхнічнага пункту гледжання яна, ну, просто вельмі добра адпаліраваная і такая уражвая, як і мадэлі выглядаюць, супернікі, асяроддзе. Яно такое небагатае, гэта асяроддзе, але яно такое, я не ведаю, як сказаць, дэталізаванае, гэта камянюкі дэталізаваныя. Ты разумееш, там гэтых палігонаў больш, чым на тваёй барадзе. Карацей, гэта такі музей геалогіі, у які забылі дадаць геймплей. Яго дадалі, але, бляха, ён такі ўжо, дзе марудны і нецікавы, што просто я не ведаю, як... Магчыма, што без геймплея ўвогуле было б лепш. Вось. Таму на Ютубе... Як навелла, пэўна. Так, я, карацей, 10-2 гадзіны прагуляў, а астатняе я ўжо не мог. Я разумеў, што мне засталося няшмат, але мне просто... Мне было нецікава ціскаць кнопкі, я даглядзеў гэта ўсё на Ютубе. Вось. Ну, яно варта было бы глядзець. Ну, каб разумець, што гэта, і... Не, ну, такая, што ўсё скончылася, і ты такі, вау, ці ты... Ну, скончылася яно ўвогуле просто... Яно павінна было скончыцца раней. Вось калі б яно скончылася раней, на хранаметражы там 4 гадзіны, то, можа бы, яно было б крыху неяк больш права, але чым скончылася, мне не спадабалася. Карацей, ім трэба было кіно зняць на 90 хвілін, пусціць як сапраўднае кіно і не дурыць галаву людзям, што нібыта гэта гульня. Так, шмат катсцэнаў, шмат хады, пазлы ўсё тут жа, яны сталі яшчэ прасцей, чым былі. Яны тут больш выразна ты іх бачыш, і яны ў цябе неяк ужо такога вялікай колькасці часу на іх знаходжанне, там, падбіранне правільнага кута не патрабуюць. Вось. Так, пра пазлы сказаў, баёўка спрасцілася. Калі ў першай частцы ты мог ваяваць там з 2, нават, мне падаецца, з 3 супернікамі, яны маглі на цябе кідацца, і твае галасы гэтай у галаве, яны нават выступалі як такі дапаможнік. Так як у гульні няма ніякага інтэрфейса гэтага графічнага,
колькі там у цябе здароўя, колькі дзе з якога боку на цябе хоча напасці там вораг, яны табе падказвалі, што там асцярожна, беражыся, сцеражыся, і ты разумеў, што там зараз табе са спіны прыляціць нейкі удар, і ты ухіляўся, і такім чынам гэта было карысна. Вось тут баёка зараз адзін на адзін заўсёды, тут ужо няма ніякай навалы гэтых супернікаў. Але прынцыпы націскання вось гэтых двух кнопак умоўна яны засталіся тымі ж. Удар, моцны удар, ухіленне, можаш рабіць парыраванне, але яно не сказаць, каб было надта патрэбнае толькі дзеля прыгажосці. Калі вось ухіляешся, то бок я не магу сказаць, што гэта парыраванне нейкім чынам рабіла гульню прасцей, ці было нейкім карысней, што там з першага разу там забіваеш гэтага свайго суперніка. Вось, галасы засталіся, але калі ў першай частцы яны, вось, як я ўжо казаў, былі карысныя ці стваралі гэтую атмасферу, у гэтай частцы яны кажуць без перапынку, і яны мяне ўжо проста задзяўблі. Я ўжо не мог іх чуць, не мог іх выносіць, таму што мне падавалася, яны ўжо працуюць супраць атмасферы, таму што калі ў першай частцы ты разумееш, што ты вот шизафрэнічка, у якой беды з башкой сапраўдныя, і праз гэта знаёмства адбывалася сінуя з персанажам, таксама праз яе галасы, ты чуў там, што адбываецца, а тут яны проста такое адчуванне, што табе замінаюць. Кожны і ўвесь час размаўляюць, ужо пачынаюць просто выбешваць. І яны таксама займаюцца тым, што падказваюць вось табе, як вырашаць усе гэтыя загадкі візуальныя, тыпу паглядзі сюды, паглядзі туды, і там ёсць новыя загадкі, новыя пазлы, але яны таксама такія простыя, што просто на іх час не хочацца выстарчаць, нейкім чынам марнаваць. Вось, і увогуле другі раз, калі ты скарыстоўваешся той жа прыёмчык у сваёй гульні з гэтымі галасамі, то я ўжо быў падрыхтаваны да таго, што гэтыя галасы будуць, яны мяне ніякім чынам не здзівілі, і гэта сапраўды ўжо не ўспрымаецца так, як у першы раз. То бок гэта one trick pony, і з часам яны просто табе надаядаюць, стамляюць сваёй прысутнасцю. Яны табе тыпу паглядзелі, так, у першай частцы людзям спадабаліся галасы, X2 галасоў у наступнай гульні, і ўсё такім прынцыпам пайшлі. Так, бойкі. Што тычыцца боек, трэба адзначыць, як я ўжо казаў, гульня суперпрыгожая, тут асяроддзе шыкоўнае, прапрацавана ўсё шыкоўна, бойкі зроблены, здавалася б, шыкоўна, але і кінематаграфічна. Тут вельмі добра прапрацаваная анімацыя, проста бачна, што тут лічыць, што тут для кожнага суперніка ёсць нейкая свая анімацыя бітваў, таго, як яны б'юцца, і вельмі шмат нейкай працы ўкладзена вось у гэтай анімацыі, гэта вось сапраўды кінематаграфічна. Калі табе будуць казаць, што дзесьці штосьці кінематаграфічна адбываецца, то хутчэй за ўсё яны хлусяць, таму што кінематаграфічнасць гэта вось тут у гэтай гульні. Па анімацыям гэта добра бачна, яны такія ўсе крафтавыя. Але руплівай працы укладзена шмат, але гэта ўсё так жа не цікава гуляць. Гэта цікава глядзець, і калі б гэта нейкае кінцо было, гэта можна было паглядзець. Але вось гуляць у гэта капец як не цікава. Просто жмякаеш адныя і тыя кнопкі, і часам адбываюцца нейкія незвычайныя дзеянні ад сінуя. Вось яна тут зрабіла гэты самы рэпост, забыўся, як называецца, карацей. І зроблена класна, пэўна, зразумела, куды 5 гадоў пайшлі на вось усе гэтыя працу з акторамі, з агучкай, з анімацыямі, з проста асяроддзем, маляваннем усіх гэтых крафтавых камянёў. Але бяда ў тым, што гэта ўсё, курва, капец як не цікава гуляць. Мне. Не ведаю, як іншым, таму што ў стыме я бачыў шмат добрых водгукаў, і там, здаецца, даволі пазітыўныя адзнакі, штосьці каля 88%, то бок шмат людзей знайшлі гульню цікавай, знайшлі гульню добрай, яны пазітыўна ацанілі. У прынцыпе, ў стыме, што я бачыў, пікавы онлайн
у гульні склаў усяго 3800 чалавек, і гэта даволі мала. Зразумела, што можна сказаць, што, напрыклад, гульня была ў геймпасе, і ўсе, зразумела ж, пашлі гуляць яе ў геймпас, але, да прыкладу, тая ж якая-небудзь Redfall, якая таксама выходзіла ў геймпасе, і, здаецца, яна таксама была на Steam даступная, то яна, як мне падаецца, наколькі я памятаю, яна і то там, да, 6000 чалавек. У яе быў пік, зараз у яе 17 чалавек. Ну, трэба прызнаць, што 3000 і 6000 гэта, ну, як бы... Умоўна, прыкладна на адной і том Ну, же ўзроўні. так, это, типу... Такое сабе. Можна параўнаць, якія што там апошнія які-нибудь Manor Lords, які таксама выходзіў на... Ну, гэта я просто. Таксама ж выходзіла ў геймпас адначасова, і там пікавы онлайн, конечно, шмат больш. Але ж гэта розны рэчы. У гульні, карацей, такі вялікі перакос у кінематаграфічнасць, вельмі вялікі перакос у спрашчэнне пазлаў і бойкі, вялікі перакос у секцыі з бадзяннем. Это просто бадзялка. Ты ідзеш і нейкім чынам пра нешта твой персанаж размаўляе са сваімі спадарожнікамі, якія з'явяцца ў гэтай гульні. Ну і мне просто было нецікава. У нейкі момант я спрабаваў занурыцца ў гэты сюжэт і зразумець, што тут адбываецца. Я зразумеў, што тут адбываецца. Сіўноа просто хоча адпомсціць вось гэтым паўночнікам, гэтым вікінгам, якія у рабства збіраюць людзей з яе вёсак. Яна там спецыяльна ім аддалася ў рабства, каб знайсці іх выток і з ім разабрацца. Але вось гэтыя размовы, яны просто мне былі нецікавыя. Я ў нейкі момант перастаў за гэтым сачыць, таму што яшчэ гэтыя галасы ў галаве ўвесь час у цябе нешта круціцца. Матывацыя Сенуа цябе не зачапіла. Увогуле ніяк. Так. Гэта першая частка, мне падаецца, сюжэтна яна была больш цікавай, тому что там была любоўная лінія, там у цябе на поясе галава чалавечая вісела, і ты ішоў. Ну гэта адгукалася хаця бы нейкім. Так, гэта было неяк цікава. Тут я не змог вось гэтую сувязь эмацыйную нейкім чынам усталяваць ні з ёй, ні з вось гэтымі іншымі персанажамі. Прытым за 5 гадзін, ну такое, за 5 гадзін прагляду умоўна кат-сцэну, вось як такога чыну, калі табе трэба слухаць, а калі ў цябе яшчэ не вельмі добрая ангельская мова, то табе яшчэ давядзецца і чытаць, і гэта ўвогуле у візуальную навелу ператвараецца, дзе ты чытаеш субцітры. Ну такое сабе, не ведаю, вельмі спрэчна. Вось гэта пра падачу сюжэта. Агулам усё, што я тут нагаварыў, гэта выключна маё суб'ектыўнае меркаванне. Пэўна, такія унікальныя праекты павінны існаваць, і добра, што яны існуюць. Добра, што ў іх знаходзіцца аўдыторыя, і геймеры ўспрымаюць такія гульні з цеплынёй. Магчыма, які-небудзь мастацкі праект Hellblade 2 сапраўды гэта нешта выбітнае, але ў мастацтве я разбіраюся як свіня ў апельсінах. Як гульня мне гэта максімальна не спадабалася, я не змог у гэта пагуляць. Вангую, што ўсім, каму не спадабалася першая частка, таксама не спадабаецца і гэта, таму што тут не тое, што нічога не змянілася, а ў нейкіх момантах гульня нават стала яшчэ горш. Калі гэта ўвогуле можна назваць гульнёй, таму што язык у мяне гэта не паварочваецца назваць гульнёй. Это такое кіно з QTE элементамі, я б так сказаў. Вось гэта нават не гульня, ведаеш, у інтэрактыўная гульня, умоўна, як які-небудзь інтэрактыўнае кіно, як гульні Telltale, Wolf Among Us, Walking Dead, дзе там у цябе нейкія выбары былі, дыялогі, ты там штосьці мог казаць, у нейкі момант там QTE скарыстацца, тут цябе ўсё QTE, як мне падаецца. Гэта такія гульні настрой, гульні там, калі яны падыходзяць, табе неяк рэзаніруюць, можа стылістычна, яно можа зайсці, можа пад настрой, можа пад узрост, як бы і дзіўна не падавалася, можа быць каму там маладзейшаму гэтай гісторыі зачэпяць больш. Табе ўжо, ты ўжо жыццё цябе ўжо патрапала. Як бы гэта не гучала, табе ўжо, што ты за гэта хочаш, за гісторыі у вас нейкія гаёненькія, слабенькія, у жыцці нашмат цікавей шасцей бывае.
Ось так что так, ну дзякую, добра, гуляць не будзем. Я вас зразумеў. Але галоўнае, што Ninja Theory, здаецца, пакуль што затрымаецца ў пуле студый Microsoft, таму што можна было б чакаць, што пасля тых лічбаў, які яна прадэманстравала ў стыме, што можа таксама студыю захочуць закрыць. Дарэчы, мне цікава, Hi-Fi Rush, яна ж таксама ў стыме выходзіла. А колькі Так, конечно. SteamDB, а колькі там былі онлайны і ўсялякія пікавыя онлайны, таму што мне падаецца, што ён можа быць пабольш за тое, што было, ну так, 6000 all-time peak, 6000. Ясна, зразумела. Ну такое. Вось, і карацей, Ninja Theory, здаецца, пакуль што не збіраюцца закрываць. Паведамляецца, што Microsoft ужо дала зялёнае святло для наступнай гульні гэтых распрацоўшчыкаў, што гэта будзе працяг Hellblade нейкім чынам яшчэ нейкі, таму што першая гульня, як мне падаецца, на ўвогуле ёй працяг не быў патрэбен. Там і можна было скончыць. Гульні можа і не быў патрэбен менеджерам. Microsoft так Ну, патрэбна штосьці такое прадаць. Так што пакуль што не перажываем, за майго негатыўнага каментара да гэтай гульні наўрад ці Філ Спенсер закрые Ninja Theory,